А як табе гэты капялюш падабаецца? Ой, вялікі ён мне. Так, а калі мы паспрабуем вось гэты? Так. Сёмы, я трэці. Дакладаю. За аб'ектамі ўстанавіў назіранне. Цэлую гадзіну капелюшы прымяраюць. А гэты не падыходзіць да маіх вачэй. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. А мы тут Яначку да сустрэчы збіраем. Я з адным добрым хлопчыкам пазнаёмілася нядаўна. Потым мы з ім пачалі перапісвацца ў часе. Дык вось ён запрасіў мяне ў кіно. Так, сукенку мы выбрали, а вось капялюшак ніяк не выбіраецца. А мне прыгожай хочацца быць, разумееце? Вядома, разумеем, усе дзяўчынкі такія. А калі вось гэты паспрабаваць? Вось так. Ну, як табе? Сёмы, я трэці. Як чуеш мяне? Прыём. Ну што такое? Нешта з сувяззю. Топа, прывітанне. Прыём. Ой, Топачка, прывітанне. А ты што тут робіш? Чаму з намі не павітаўся? Ну, прывітанне. А чаму ты ў сонечных акулярах? Сонейка ж няма. Рассакрэцілі. Прыём. Прыём? Ну, я гэта прыёмчыкі розныя вывучаю. Каратэ, айкідо, дзюдо. Чулі пра такія? Вядома, чулі, шмат хлопчыкаў займаюцца усходнімі адзінаборствамі. Кія! Як здорава! А мяне можаш навучыць, напрыклад, каратэ? І мяне. Вы ж дзяўчынкі. І што з таго? Ну, лічу, што дзяўчынкам гэта не вельмі цікава. Топа, за ўсіх дзяўчынак не вырашай. Нам цікава. Яшчэ як цікава! Ау, цігу! Ну, глядзіце, потым не скардзіцеся. О, і вы ўжо у акулярах? Так, як і ты. Для трэніроўкі! Акуляры для ўсходніх адзінаборстваў не абавязкова насіць. Здымайце! Ну, добра. Спачатку будзем з вамі вучыцца прыёмам для канцэнтрацыі ўвагі. І што нам рабіць? Сядайце зручней, глядзіце ў адну кропку і не варушыцеся. Так. Так. Адцягваю ўвагу аб'екту. Можаш пачынаць аперацыю. Як мяне чуеш? Прыём. Топа, што ты сказаў? Які прыём? А я кажу, што калі авалодаеце прыёмамі каратэ, дык зможаце адным махам перабіць цэлую гару дошчачак. А потым без лапкі не застанемся? Ой, Будете упарта трэніравацца, не застанецеся. Станеце моцнымі і дужымі, як асілкі. Усіх адолееце. Яночка, ты яшчэ хочаш вучыцца гэтаму каратэ? шчыра кажучы, ужо і не ведаю. Вось з'явіцца які злодзей у калыханцы, а вы яму ну-кі-тэ! І гатова. А што такое ну-кі-тэ? Ну-кі-тэ. Нечаканы абарончы удар. Зразумелі? Дакладна зразумелі. Толькі мне нешта перахацелася карацісткай станавіцца, і ну-кі-тэ гэта я вучыць. І мне. Мы ж дзяўчынкі, гэта нас павінны абараняць і ахоўваць. А я вас папярэджваў. Дзякуй, Топачка, але лепш мы будзем дзявочымі справамі займацца. Правільна, Фечка, мы ж яшчэ мне капялюшак не выбралі. Так, пойдем. Ну, прыём, паспеў? Ну як? Добра тады. Адбой сувязі. Ой, Яначка, паглядзі, які прыгожы букет. Ух ты! І каму ён? О, тут запіска. Самай прыгожай дзяўчынцы Яне. Табе, Яначка. Мне? А ад каго ён? Так, а подпісу няма. Можа, ад твайго новага знаёмага? Дакладна ад яго. Ой, як прыемна. Я яму зараз жа дзякуй павінна напісаць. Дзе там наш ноутбук, Феечка?
Вось ён. И что это вы собираетесь писать? Письмо моему новому знайомому. Каб за кветкі дзякуй казаць. Уяві, Топачка, нашай Янцы один хлопчик вось такі прыгожы букет падарыў. А чаму вы вырашылі, што гэты букет менавіта ад яго? Можа, ад каго іншага? Топа, ты ведаеш, ад каго кветкі? Скажы. Нічога я не ведаю. Прычапіліся. Я з вами каратэ займаўся. Так. І ніякіх букетаў не прыносіў. Вельмі трэба. Дакладна, гэта не Топа. Тады толькі мой новы знаёмы, бо ніхто з нашых букетаў мне ніколі не дарыў і не падорыць. А можа, усё змянілася? Топа, ды хопіць уже загадкамі гаварыць. Мы цябе слухаем. Фу, добра. Яна, гэты букет ад мяне і Цёмы. Ад вас? Ну так. Я спецыяльна твою і Феечкіну увагу адцягваў, каб Цёма паспеў букет падкінуць. А чаму ж запіску не падпісалі? Засароміліся. Яночка, мы хочам сказаць, што ты ў нас самая лепшая, самая прыгожая. І мы цябе вельмі любім. І я вас усіх люблю. Вы мои самые лепшие сябры. І дзякуй за кветкі. Яночка, значыць, ты не пойдзеш з тым хлопчыкам у кіно? А вы про кіно ведаеце? Ну, А мы вось што зробім. Мы новага прыяцеля Яны ў калыханку запросім, пазнаёмімся. Правильно. Мы усе пасябруем і ў кіно разам пойдзем. Топа, згодны? калі разам, тады можна. Ну а зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте. Ой, якія кветкі. Ну, пасля такога цудоўнага мультфільма самы час да сну рыхтавацца. Зубкі чысцім Лапкі і тварыкі мыем. і ў ложачкі бяжым. Добрай ночы, маленькія, і казачных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі